Сегодня у нас уже почти середина октября. Ну, куст еще, видите, цветет, наливается новое. Тут вот, вот такая ягодка. І такая прыгажосць з мая да позняй восені. Калі сярэднестатыстычныя палешукі толькі вядуць пасадкі, у пачынаючага пінскага фермера Віктара Лявоцкага на кусце ўжо ягада. Вырошчваннем суніцы садовай разам з партнёрам па невялікаму аграбізнесу былы дзяржслужачы пачаў займацца больш за 3 гады таму. Не маючы ні сваёй тэхнікі, ні грунтоўных агранамічных ведаў, пінчукі ўзялі ў арэнду зямлю пад асабістую падсобную гаспадарку і засадзілі яе кустамі трускаўкі. Прызнаюцца, іх уразіў вопыт калег са Шчучына, дзе духмяную ягаду сёння вырошчваюць у прамысловых маштабах, збіраючы ўраджай аж да першых маразоў. Мы выращваем не толькі ремонтантну, мы выращваем і раннія сарта, ультраранні сорт Альба, позні сорт Мальвіна. 2 года это был просто эксперимент на небольшом участке в 5 соток, там росло больше 10 сортов ягоды. Вот за 2 года я определился, сделал часть своей рассады, маточник вырастил. И началась первая посадка. Першы буйны ўраджай ягады склаў 15 тонн. Збыт наладзілі ў Расію. Там, дарэчы, нават у самых аддаленых гарадах беларуская трускаўка заўсёды карыстаецца попытам. На беларускі рынок уходит очень мало, как-то, нету той активности ни среди сетей, ни среди предпринимателей. Когда мы отправляем свою ягоду на Россию, мы в любом случае проходим фитосанитарный контроль. Там мы клеим свои этикеточки, что прошли. Есть наши данные. С Россией, скажем, даже у нас были покупатели из Тюмени, из Новгорода. Они находят даже просто нас по таре. Данные наши есть. Звонят напрямую. Сами даже приезжали в этом году несколько раз. Загружали. С першым поспехам з'явілася ўпэўненасць. Трэба развівацца і павялічваць маштабы пасадак. Таму на наступны сезон пад розныя віды і гатункі трускаўкі было вырашана адвесці ўжо 7 гектараў зямлі. Пільны дагляд і дакладнае выкананне тэхналогіі, нават у мясцовых непрадказальных кліматычных умовах, далі плён. Аграрыі сабралі 20 тонн ягады, 99% якой пайшло на экспарт. Заробак з рэалізацыі дазволіў набыць патрэбную тэхніку. Сёння, акрамя суніцы садовай, у гаспадарцы вядуцца пасадкі іншых папулярных для развядзення культур – позніх малін, буякоў і пладовых дрэў. Дарэчы, менавіта садаводства разам з вырошчваннем гародніны і кветак на Піншчыне – адно з прыярытэтных напрамкаў фермерскай дзейнасці. В Пінскім раёне имеецца 68 фермерскіх хазяйств. Данные фермерскіх хазяйства займаюць тэрыторыю, которая составляет 1507 гектаров сельхозугодий, и в том числе 950 гектаров пахотной земли. Данный объем земли из общей экспликации района составляет чуть более 1%. Данное фермерское хозяйство по итогам 2019 года ими получена выручка порядка 7,5 миллионов рублей, что более чем на 35% превышает уровень 2018 года. Далёка не кожны аграбізнес працягвае жыццё. Летась з 6 новых сялянскіх гаспадарак 4 па розных прычынах спынілі сваё існаванне. Для тых жа, хто, нягледзячы ні на што, збіраецца заняцца сельскай гаспадаркай, альбо, як Віктар Лявоцкі, жадае істотна пашырыць уласныя пасяўныя плошчы, улады раёна прапануюць скарыстацца землямі так званага фермерскага фонда. Гэта 24 участка агульнай плошчай звыш 700 гектараў. Прычым знаходзяцца яны не толькі на тэрыторыях аддаленых сельвыканкамаў, але і каля прыгарадных вёсак. Тацяна Будгусаім, Людміла Салзан, Александр Дзяченка, Тэлерадыёкампанія Брэст.